Моя любоў да лялек не дае мне пакою. Такой лялькі не было ў беларускіх традыцыях, але раней не было і столькі стрэсу. Я вырашыла спалучыць вось такія лялькі і беларускую традыцыю лялек, ну як зёльніц кшталту такога. І вось бачыце, тут у мяне такі сакрэцік, который дазваляе здымаць стрэс сучасным людзям, а зверху наша даўняя традыцыя лялек скрутак. Што нам трэба, каб зрабіць ляльку антыстрэс у беларускім стылі? Па-першае, беларуская не бульба, але крухмал, амаль што чыстая бульба. Далей паветраны шарык. Не нашла лейкі, то ўзяла частку ад бутылкі, калі у вас ёсць лейка, то вельмі добра. Ну і некалькі кавалачкаў тканіны, нажнічкі і нітачкі. Каб шарык быў больш эластычны, яго спачатку трэба раздуць. І так некалькі разоў. Сыпаем лыжкай крахмал у сваю леечку. І калі ён больш не змяшчаецца, то проста падцягваем шарык, і яшчэ трохі крахмала памяшчаецца ўнутр. Вось. А калі ўжо больш не сыпецца, ну тады ваша форма ўжо гатова. Чуеце, як хрусціць? Ну вось, тут у нас крахмал, выціснулі паветра. Зараз завяжам на вузельчык, зафіксуем гэтая справа. У нас будзе вось яна завязваецца. О! Вось гэта будзе наша аснова, а зараз зробім саму лялечку. Пачнём з таго, што зробім для нашай лялькі аснову. Яна будзе беленькая, як ніжняя бялізна. Збіраем вось такім чынам і раўнамерна размяркоўваем складачкі і завяжам вось тут нітачкай. З гэтых ражкоў зробім галаву. Проста загнём іх вось так, выкарыстаем для аб'ёма і трошкі ваты, каб галава была шчыльнейшая. Ручкі і тварык зробім вось з такога доўгага кусочка тканіны, кавалачка. Мы раней так не рабілі, то паглядзіце, як яно будзе выглядаць. Вось так накладаем, завязваем. Гэта будзе галава, а вось гэта ручкі. Зараз я абвяжу нітачкаю і пабачыце, як гэта выглядацьме. На адной ручцы я ўжо зафіксіравала манжэтку, а зараз зраблю тое самае на другой. Вось трошачкі падгінаю і збіраю вось так складачкамі, каб быў пышненькі рукаўчык, і завязваю гэтай нітачкай. Засталося зрабіць нашай лялюньцы спаднічку. Кладзём нашу лялечку на правы бок спаднічкі, накрываем і збіраем у складачкі. Вось такім чынам. Гэту канструкцыю трэба зафіксаваць ніткаю. Ось так трэба яе абматаць і завязаць. А зараз глядзіце, што атрымалася. Вось яна, наша лялечка, у пышнай спаднічцы, і вось яе цельца, которое можна жмякаць і здымаць стрэс. Засталося толькі завязаць хустачку нашай прыгажуньцы. Вось такая прыгожая лялечка атрымалася. За кошт таго, што крухмал, ён такі жорсткі, ён добра трымае форму, і лялечка можа і пастаяць, і пасядзець, і прылегчы. І чуеце, які гук. Мне здаецца, што ён нагадвае трохі, як снег хрусціць, і такі таксама трохі антыстрэсавы. Вось з такімі лялькамі, з нашымі беларускімі традыцыямі і фантазіяй, аніякі стрэс нам больш не страшны.